12 дарожна-транспартных здарэнняў за чатыры дні. ёсцьс пацярпеўшыя ў іх ліку непаўналетні. Такая статыстыка гомельская абласной дзяржжа аўтаінспекцыі. Увечарыча 4 студзеня у абласным цэнтры на пешаходным пераходзе машына збіла девятцігадовага хлопчыка. ДТЗ адбылося на праспекце перамогі. Як паведамілі ў даі і пешаходы і аўтамабіль рухаліся на зялёны сігнал светлафора. Пацярпеўшага шпіталізавалі. Па фактце здарэння праводзіцца праверка. А ў жкавіцкім раёне спроба пазбегнуць сутыкнення са спадарожным аўтамабілем звяршылася лабавой аварыяй. У выніку пацярпелі вадзецель і пасажыр машыны, якая трапіла ў ДТЗ мімаволі.